дорогие коллеги и все присутные. Мы рады вітаць вас на міжнароднай, унікальнай выставе Беларусі Біблія. І сёння у нас першае з такіх мерапрыемстваў, скажем так, навуковага характару, якія ладзяцца ў межах гэтай выставы. Сёння мы маем нашага шаноўнага госця, спадара Кеннета Брокмана. Можам прывітаць яго. Які атрымаў узнагароду Нобеля, Нобелевскую прэмію ў складзе МАГАТЭ. Это чалавек, які ёсць вялікім сябрам Беларусі. Шмат разоў прыязджаў сюды, у Менск, у Гомель. Чалавек, які ведае Беларусь, любіць Беларусь. І сёння наша тэма нашай сённяшняй лекцыі гэта Біблія і навука. Усё ў цэнтры нашага такого марафона, месячного марафона з выставай, это як Біблія і она ўплывае на розныя сферы жыцця чалавека. Так само у нас ёсць яшчэ цэлая каманда, якая прыехала са Злучаных Штатаў Амерыкі, з Беларусі, спадар Ніна Рыжкова, прадстаўнік беларускай місіі з Злучаных Штатаў Амерыкі, нашы перакладчыкі, спадар Мікалай, спадарыня Алена, спадар Брюс Андерсон, таксама вялікі сябар Беларусі, які абараніў дысертацыю па берасцейскай фаміліі у Оксфордзе. Таму тут у нас ёсць вялікая такая колькасць людзей, якія могуць з намі шмат чым падзяліцца. Аднак не буду забіраць часу у нашага шаноўнага выступоўцы і з радасцю і вялікім задавальненнем перадаю слова спадару Кеннету Брокману. Спасибо большое. It is my pleasure to be here with you today. Я вельмі рад быць з вами сёння тут. So I wish to start off first with a question. Can everyone see acceptably? Я хацеў бы пачаць з пытання, ці бачаць усе дастаткова мяне і то, што адбываецца. Do we have a room stretcher? We can stretch the wall out a little bit further? Ці можам мы павялічыць плошчу гэтага памяшкання, неяк расцягнуць, можа быць, сцены? Yeah, okay. This is the 9th time that I've had the honor to come to Belarus. Я ўжо ў 9-й раз прыязджаю ў Беларусь. And as your introduction was so gracious, I've had the opportunity to make many friends here. І як вы чулі ўжо ва ўступным слове, у мяне была магчымасць сустрэцца тут з вельмі вялікай колькасцю сяброў. When my wife and I talk about Belarus, we call it our second home. Мы са сваёй жонкай, калі размаўляем пра Беларусь, то называем яе нашым другім домам. And I can remember the many years we have been working with the school children in Gomel. І я ўспамінаю, як на працягу многіх гадоў мы працавалі з школьнымі дзецьмі, навучэнцамі школы ў Гомелі. Last evening I received an email from Nikolai, who is in the second year at the medical university here in Minsk. Учора увечар я атрымаў пісьмо ад Мікалая, які зараз навучаецца на другім курсе медыцынскага інстытута альбо універсітэта ў Мінску. And my first meeting with Nikolai, we glued little pieces of macaroni onto a piece of paper to make a picture when he was a very little mite. І калі мы першы раз з ім сустракаліся, ён быў зусім маленькі, мы з ім займаліся тым, што бралі макароны і налеплівалі іх на кавалак паперы. And now he's going to become one of the physicians of Belarus. А зараз ён вучыцца на доктара, каб працаваць тут у Беларусі. I am blessed with 3 children and 9 grandchildren. Я дабраславёны 3 дзецьмі і 9 унукамі. And several hundred more here in Belarus. І таксама некалькімі сотнямі тут у Беларусі. So, as many of
as many of you saw, the opportunity to take photos with some of the young people is very special to my heart. І некаторыя з вас мелі магчымасць сфатаграфавацца з некаторымі з маладых людзей, якія вельмі дарагія для майго сэрца. So I thank each and every one of you for letting me share with your children's lives. Я хочу падзякаваць кожнаму з вас за тое, што вы дазволілі мне далучыцца нейкім чынам да жыцця вашых дзяцей. So, as the introduction said, most people look at me as a man of science. Як было ўжо сказана, большасць разглядае мяне як чалавека навукі. If I look at my academic background, I studied for 4 years to become an engineer. Калі казаць пра мой акадэмічны досвед, то я на працягу 4 гадоў вучыўся, каб быць інжынерам. I spent 9 years in the United States Army practicing some of those skills. І 9 гадоў я правёў у арміі Злучаных Штатаў Амерыкі, практыкуючы набытыя мной здольнасці і веды. And since 1979, I have been working in the nuclear industry, again, as an engineer and a manager. І з 1979 года я працаваў у ядзернай індустрыі як інжынер і як менеджер. When I was talking to Nikolai, we've just had the chance to meet, and he asked what type of a talk was I going to give. Калі мы размаўлялі з перакладчыкам Мікалаем, ён задаў мне пытанне, а на якую тэму будзе мой выступ? So I would propose that we will take a vote. Я прапаную нам зараз прагаласаваць. Okay? But Adim, we will have a very detailed lecture on nuclear engineering. Першая прапанова, вельмі дэталёвая лекцыя па ядзернай энергетыцы. 2. We will have a wonderful discussion of God's blessings upon us. Другая прапанова. Давайте правядзем абмеркаванне цудоўных Божых дабраславенняў у нашым жыцці. So, Adim? Першая прапанова, хто за? 2. Другая прапанова. Хорошо. Okay. If you look, 39 years I have spent as an engineer. 39 гадоў я працаваў інжынерам. I have broken bread in the home of an operator that was on duty at Chernobyl. Я ел хлеб с человеком at the home of the operator. One of the men who was on duty that night of the accident at Chernobyl. So you were at his home. At his home, yes. Я наведваў дома аднаго з тых людзей, які быў у той час на дзяжурстве, калі здарылася аварыя на Чарнобыльскай атамнай станцыі. I spent 3 years after Chernobyl working with the Ukraine and with Gosatomnadzor in improving the response capabilities to such an accident. І на працягу 3 гадоў пасля Чарнобыльскай аварыі я працаваў з прадстаўнікамі Украіны, Дзяржатамнагляда для таго, каб палепшыць сродкі рэагавання на надзвычайныя сітуацыі. I've spent in the United States 3 years managing the entire emergency response program for our country. На працягу 3 гадоў у Злучаных Штатах Амерыкі я узначальваў тую каманду, якая займалася рэагаваннем на надзвычайныя сітуацыі ў сферы атамнай энергетыкі. I've spent 4 years with the International Atomic Energy Agency inspecting the safety of nuclear power plants and facilities around the world.
4 гады я працаваў у МАГАТЭ. Гэта міжнароднае агенцтва атамнай энергетыкі. Я інспектаваў розныя атамныя аб'екты на прадмет таго, наколькі яны бяспечныя. So when people look at me, many say you are a man of science, you are a man of technical capabilities. І калі людзі глядзяць на мяне, то многія з іх думаюць, што я чалавек навукі, я чалавек, які займаецца нейкімі тэхнічнымі пытаннямі. But there is always another side to the coin. Але ёсць заўсёды другі бок медаля. And if I flip my coin over and look at the other side, this is the third time I have been at an event for the Museum of the Bible. І калі паглядзець вось на гэты другі бок медаля, то можна сказаць, што это ўжо трэці раз, калі я наведваю мерапрыемства, звязанае з выставай Бібліі. I am an elder in our church, a deacon. Я дыякан у сваёй царкве. I have God in my heart. У маім сэрцы Бог. Слава Богу. So, people say, when I've looked at all these things I do, you are also a man of the arts, in addition to being a man of science. Паглядзеўшы на ўсё тое, чым я займаюся, людзі кажуць, што акрамя таго, што я з'яўляюся чалавекам навукі, я таксама з'яўляюся чалавекам мастацтва. The question is, how can you be both? Але пытанне, як можна быць і тым, і другім? Science and the arts establish a tension. Science and faith create a tension. Не мастацтва, а веры, хутчэй. І пытанне ўзнікае, як можна сумясціць веру і навуку. Ёсць, на першы погляд, напружанасць паміж навукай і верай. Science comes from the head. Навука ідзе ад нашага розуму. And where does faith come from? А адкуль ідзе вера? From the heart, З yes? сэрца. Хорошо. So, we look back on the history of Belarus, Мы вспоминаем гісторыю Беларусі. and I say, is there anyone in the history of Belarus who was both a man of science and man of faith? І ми можемо задати питання, а ці був у історії Білорусі такий чоловік, якого можна назвати одночасово і чоловіком науки, і чоловіком віри? Скорина? Да, хорошо. So, he was a fantastic example of how you can be both. Ён з'яўляецца выдатным прыкладам таго, як можна сумяшчаць навуку і веру. Philosopher, doctor, Філосаф, доктар. the first one to bring Bible to the Slavic peoples. Першы чалавек, які прынёс Біблію славянскім народам. He did not see a conflict. Ён не бачыў ніякага супярэчання паміж верай і навукай. How many people play guitar or violin? Падыміце рукі, хто грае на гітары альбо на віоланчэлі, на скрипцы. Or piano or any Альбо на stringed instrument. піаніна, альбо на любым струнным інструменце. Yeah. Okay. If the string is too tight, А калі струну нацягнуць вельмі занадта моцна, the tension is too great. яна будзе занадта напружанай. When I pluck the string, what happens? І калі вы пачнеце іграць на гэтай струне, што адбудзецца? Ding! It breaks. Яна проста парвецца, лопне. Yeah. If the string is too loose, А калі нацяжэнне недастатковае, there's not enough tension. What happens when I pluck the string? што адбудзецца, калі я паспрабую нешта сыграць? Boom. Boom. But if the string is perfect, the tension is positive, what happens when I pluck the string?
А што калі нацяжэнне струны такое, якім яно павінна быць? Што будзе, калі я пачну граць? Music. Yes. Музыка. Musica. Over the next few minutes, we're going to talk about 3 key points that I think are essential to making music. І зараз мы будзем з вами размаўляць пра 3 асноўныя пытанні для таго, каб граць музыку, выконваць музычныя творы. So if your camera has a microphone with it, hopefully it will hear music during your picture taking. І таму, калі у гэтай відэакамеры ёсць мікрафон, то я спадзяюся, што і музыка, якая тут будзе гучаць, запішацца. Okay? Now, we have about a total of about an hour and 20 minutes. У нас усяго ёсць прыкладна гадзіна 20 хвілін. This is not the university, Гэта не універсітэт, so I'm not going to be the professor talking the whole time. і я не буду выкладчыкам, які ўвесь час толькі нешта гавораць. I want to have the opportunity for you to be able to ask questions, and hopefully I can give some good answers. Я хачу, каб у вас была магчымасць задаваць пытанні, і я спадзяюся, што змагу на іх адказаць. If over the next 20 minutes or so you do not understand something, ask a question. Калі на працягу наступных 20 хвілін вы не зразумееце штосьці, то, калі ласка, падымайце руку і задавайце пытанні. But if there's a question that we just have for more context or more information, we'll hold those to the end. Але калі ёсць пытанне адносна нейкай дадатковай інфармацыі, то давайце пачакаем з гэтым да канца, у канцы зададзім гэтае пытанне. Okay? Хорошо. You know, oh yes, we need to give her a little room. As I was looking at this lecture, I was trying to say, Ken, you have your ideas, but were there others who share your same thoughts? And the first name which I came across was Natalia Betveva. Thank you. Yeah. My Russian is, I can't get the accent on the right syllable. So, I wish to share a quote from her. Я хацеў бы падзяліцца зараз адной цытатай, якая належыць Наталлі Бехцеревай. And she is an academician and neurologist at the Institute of the Brain in Moscow. Яна з'яўляецца акадэмікам, невролагам у інстытуце даследавання мозга ў Маскве. And she says the following. Яна гаворыць наступнае. For whatever reason, Па нейкай прычыне, at some point, science committed itself to challenging religion. у нейкі момант навука прыняла рашэнне кінуць выклік рэлігіі. She says, I find this very strange. Яна піша далей, для мяне гэта вельмі дзіўна. And in fact, today's science is confirming that the scriptures are true. А на самой справе сёння навука пацвярджае, што пісанне адпавядае рэчаіснасці. Wow. That's a very powerful statement. Гэта вельмі такое моцнае сцверджанне. So, as I look at my beliefs, I have identified 3 points that I think support her statement. І калі я разглядаю свае ўласныя перакананні, я знаходжу 3 доказы, якія, на мой погляд, пацвярджаюць слушнасць той думкі, якую мы толькі што прачыталі. 3 reasons why science and faith make music. 3 прычыны, па якіх навука і вера разам даюць нам музыку. The first one I will call confirming the obvious. Першае я называю пацвярджэнне відавочнага. The second one, Другое the moral foundation for civilization. Маральны фундамент альбо маральны падмурак цывілізацыі. And the third one is covering your bet.
We researched this for an hour last night. Вероятность выигрыша. Вероятность перемоги. So, first, confirming the obvious. Таким чином, перше, підтвердження відавочного. When you go out at night and you look into the sky, what do you see? Коли ви виходите на двор ночі і глядите у небо, що ви бачите? In Minsk, you see nothing. There's too many lights. В Мінську ви нічого не бачите, тому що тут занадто шмат світла. But if we go out into the countryside, Але коли ви поїдете у вёску, where the lights of the city are not there, там, де нема городського світла, and I look up to the sky and there's no clouds, what do I see? коли ви глядите у небо і там нема облаків, хмар, що ви бачите? Так. Stars. How many? Колькі зорок на небі? Many. Шмат. Many, yes. The Bible says, as many as the grains of sand. Too many to count. У Біблії говориться стільки, кільки піску, піщинок. Занадто шмат, щоб можна було їх навіть полічити. Millions of stars, planets, asteroids, Мільйони зорок, планет, астероїдів, pulsars, пульсарів. and they're all in a delicate balance. Everyone in their place. І кожне з їх знаходиться у потрібному місці і заховується ось цей тонкий баланс. If I look at the earth Коли ми поглядимо на землю and all of the different animals, і на всіх живел, the different plants, на всі рослини, the different forms of life, на різні форми життя, I cannot count them all. ми не можемо всіх їх підлічити. Again, such a delicate balance. Знову ми назираємо ось цей найтончайший баланс. I share a story from my life. Я розкажу історію зі свого власного життя. As I said, I have 3 children and 9 grandchildren. Я вже казав, що у мене 3 дітей і 9 онуків. 1 grandson Один онук and 8 granddaughters. і 8 онучок. We had the boy and then girls. Народився хлопчик, а потім дівчинка. Одна за одною. The next to last granddaughter, when she was born, weighed 600 grams. Ага. І восьме, сьома внучка, коли народилася, важила 600 грам. I could hold her like this. Я мог її тримати ось так в своїй долоні. So small, Така маленька, so tiny. така дробненька. And you looked at, and her skin was so thin, I could see all of the blood vessels. І шкура настільки була тонка, що я бачу всі кров'яні сосуди. When we breathe air in and air out, and she was just like a butterfly. І коли вона вдихала, видихала, то таке, вона виглядала як мотильок. So I propose. I look at everything in the universe. I look at everything in the planet. І ось коли ми глядимо на все в цьому всесвіті, коли ми глядимо на нашу планету, I look at something so small and delicate as that granddaughter. коли я гляжу на ось це маленьке, делікатне створення, на свою внучку. And I propose it cannot happen randomly, by happenstance. Я роблю виснову, що все це не могло возникнути випадково, само по собі. If I say the word Google, what do you think? Коли я кажу Google, то що ви думаєте? Internet. Інтернет. There is another definition of Google. Але є ще одне означення Google. One with 100 zeros after it. 1 і 100 нулів. Это велизарная лічба,
1 и 100 нулев. Such a big number. Просто невероятно. Think that 1 in a Google is still a bigger probability than this being able to occur. Але 1 у Google гэта большая верагоднасць, чым верагоднасць таго, што все гэта ўзнікла выпадкова. There has to be a higher force. Павінна існаваць нейкая вышэйшая сіла. People come to Ken and they say, the universe started with the Big Bang. Людзі падыходзяць да Кена і гавораць, што свет узнік у выніку вялікага выбуху. Okay. Добра. Who brought the things together to bang? А хто зрабіў так, каб здарыўся гэты выбух? The Big Bang, two symbols come together, yeah? Две часткі цимбалу просто ударилися і адбыўся гэты выбух. But where did the symbols come from? А адкуль вось гэтыя дзве талеркі? There can only be one place. Ёсць толькі одно месца, From a God. адкуль гэта магло прыйсці ад Бога. So, if we look at there has to be a higher force, and both science and faith have a role. Патрэбна, каб існавала вышэйшая сіла. І ёсць роля як у веры, так і у навукі. And I found a quote that I think summarizes this very well. Я знайшоў одну цытату, якая, мне здаецца, вельмі добра резюмуе гэтыя думкі. It's from an editor of a news service in the United States and Great Britain. Гэта выказванне належыць рэдактару службы навін у Великобритании. A man named Neil Wooten. Гэта Ніл Вутен. And he says this. І ён гаворыць: Science is the tool that can explain not only that God did it, but how he did it. Навука гэта інструмент, які тлумачыць не толькі тое, што Бог зрабіў, але і як Бог гэта зрабіў. God invented science. Бог придумал науку. And the more we discover, the more we see, the more miraculous God's universe is. І чым больш мы ўсяго адкрываем, тым больш мы бачым, наколькі цудоўнай з'яўляецца Божий сусвет. The tension is making music. І вось зараз ви починаєте чуць музику. Our second point. Другий аргумент. Our faith provides the foundation for civilization. Вера з'являється фундаментом цивілізації. Without faith, we do not have individual morality. Без віри не може бути індивідуальної моралі. Without faith, we will not have positive interactions with each other. Без віри ми не можемо мати позитивних взаємоотносин. Without faith, international relations are negative and not looking to be together. Без віри возникають проблеми у міжнародних відносинах. Faith brings order out of chaos. Віра приносить порядок там, де панує хаос. It brings peace out of conflict. Дякуючи їй, конфлікти вирішаються і наступає мир. Now, how many people here know the name Einstein? Хто з вас відає, хто такий Ейнштейн? Everybody knows Einstein. Всі відають. And I met a young man earlier Я зустрівся з молодим чоловіком, who wants to be an astronomer. який хоче бути астрономом Yeah, and win a Nobel Prize. і отримає Нобелівську Hold a премію. show. Yeah, very good. Yes, hold a show. And there's a great astronomer, Carl Sagan. Є великий астроном Карл Сейган, Some people pronounce his last name Sagan. який називається Сіган. There was also another man, Thomas
Huxley. І був ще один чоловік, Томас Хакслі. He was known as the mouthpiece for Darwin. І його називали прес-секретарем Дарвіна. And all of them endorsed the following statement from Einstein. І той і другі згаджалися з наступним виказуванням Ейнштейна. You know, we are correct when we speak of the moral foundations of science. Ми маємо рацію, коли ми говоримо про моральний фундамент науки. But we cannot turn that around and talk about the scientific foundations of morality. Але ми не можемо казати про науковий фундамент моральності. I can have science confirming morality, but morality does not confirm science. Наука може підтверджувати мораль, але мораль не може підтверджувати науку. If I look at the scientific process, Коли ми глядимо на науковий процес, it takes facts, то в этом процессе все оперуют фактами. a hypothesis, Есть гипотеза, a test, есть эксперимент, тест, and a conclusion. и некая основа робится. It does not worry about the consequences. И немає ніякого значення, які будуть наступства. The conclusion is the conclusion. Виснова, це виснова. But if I look at what it means to have faith, Але коли задаться питанням, що значить мати віру, I think of values. ми тоді починаємо розмовляти про коштовності, I think of consequences. про наступства, I think of the propriety, the properness. про те, що правильно, що ні. So science is very good at telling us how it works. Науці вельми добре атрымоўваецца адказваць на пытанне, як нешта працуе. Faith tells us what it is worth. А вера гаворыць, якая каштоўнасць гэтага. Science, why? Excuse me, science, how? Faith, why? Навука адказвае на пытанне як, а вера адказвае на пытанне чаму альбо дзеля чаго. If I go back to one of who we call the founding fathers of America, Калі мы звернемся да выказванняў аднаго з айцоў-заснавальнікаў, бацькоў-заснавальнікаў Злучаных Штатаў Амерыкі, he was our second president, ён быў другім нашым прэзідэнтам 1796. 1796 годзе ён стаў прэзідэнтам. John Adams. Джон Адамс. And he was talking about the Constitution for my country, І ён казаў пра канстытуцыю маёй краіны. which in my country at the moment, there are many questions on our Constitution and how it is being applied in today's world. У маёй краіне зараз задаецца шмат пытанняў адносна канстытуцыі і таго, як яе патрэбна прымяняць у наш час. And his insight was the following. І ён выказаў наступную вельмі глыбокую думку. The Constitution was made for a moral and religious people. Канстытуцыя была створана для маральных і рэлігійных людзей. It is totally inadequate as the governing document for any other type of people. Яна абсалютна не падыходзіць для таго, каб быць кіруючым дакументам для якіх-небудзь іншых людзей. If you don't have the moral foundation, the document will not work. Калі у вас няма маральнага фундамента, то гэты дакумент не будзе працаваць. Science, how? Навука як? Faith, why? Вера навошта, чаму? And the result is І вынік musica. Duh. Third point, трэці аргумент або пытанне. covering your bet. Верагоднасць перамогі. How many people have heard of Pascal? Хто з вас чуў імя такое Паскаль? Yeah. How many have heard of Pascal's wager? Хто чуў пра пары Паскаля?
A couple. So you know where I'm going, you can sleep for a moment. Ви ведаєте, про що я зараз буду казати, тому ви можете трохи поспати. Pascal, here is the bet. Think of this. Ну ось, що мається на увазі. Подумайте про наступне. If God exists, Коли Бог існує, but you do not believe in Him, але ви не вірите в Його, you do not follow His design, ви не виконуєте Його волю, do you win or lose? ви перемагаєте або програєте. There is a God, Є Бог, you do not believe, ви не вірите в Його, you lose eternity, yeah? ви страчуєте вічність, Because you have turned your back on God. тому що ви повернулися спиною до Бога. If God does not exist, Але коли Бог не існує, and you do not believe in Him, і ви не вірите в Його, you've lost nothing. ви не стратили нічого. Makes no difference. Нема ніякої різниці. Хорошо? Okay, that's one. Two. Перше, другое. Now, if God exists Коли Бог існує, and you do believe in Him, і ви вірите у Його, what do you win? що ви отримуєте? Everything. Усе. Eternity with God, yeah? Вічність разом з Богом, так? I have faith in God. У мене God is there. віра в Бога, що Він є. Now, if God does not exist Коли Бога нема, and I believe in Him, але я вірю в Його, I say, yes, there is a God. я кажу, не є Бог, все ж таки є. But there isn't. Але на самой справі Його нема. Have I won or lost anything? Я щось отримав, або щось стратив? No. Ні. Again, nothing. Знов нічого. So if I believe in God, Ну, таким чином, коли я вірю в Бога, I have everything to win and nothing to lose. я отримовую усе і не страчую нічого. If I do not believe in God, Коли я не вірю в Бога, I have everything to lose and nothing to win. я страчую усе і нічого не отримовую. Pretty easy decision to make. Мені здається, що правильне ситуації прийняти достатково просто. The scientific method of analysis Науковий метод аналізу takes us and says there's only one decision. говорить, що є тільки одно рішення, Musica. правильне рішення. So, we've talked about three different reasons. Таким чином, ми з вами розмовляли про три різні причини або аргументи. We talked about there is so much out there, it has to have a guiding hand. Ми казали про те, що гэты сусвет настільки дзіўны, што нешта павінна за ім стаяць. Probability cannot answer the occurrence of this universe in this life. Гэты сусвет і жыццё, якое існуе ў гэтым сусвеце, не магло ўзнікнуць само па сабе. Гэта неверагодна. We talked about faith provides the foundation for interactions between people and nations. Мы казалі пра тое, што вера з'яўляецца фундаментам для пабудовы адносін паміж людзьмі і народамі. We talked about the scientific process, Pascal, leads you to only one Мы conclusion. казалі пра навуковы працэс, чыталі выказванні Паскаля, і ўсё гэта вядзе толькі да адной высновы. So I will pose the question again that we started our discussion with. І я хацеў бы задаць вам зноў тое пытанне, з якога мы пачалі нашу дыскусію. How can you be a man of faith and a man of science? Як можна быць чалавекам веры і навукі адначасова? And my answer is, how can I not? І мой адказ такі, як можна не быць чалавекам веры і навукі адначасова? Спасибо большое.
I have time for as many questions as you're going to let me answer. І зараз у мене є час відказати на таку кількість питань, яку ви хочете мені задати. Yes, ma'am. Скажите, пожалуйста, как вы соотносите вот эту вот информацию о творении information about creation Mm-hmm. и эволюцию? and evolution. Насколько гармонично получается? So how can you stack one versus one? Let's repeat the question so everybody can, they may have not heard it, so everybody knows what the question is. Як ви соотносите, питання було інформацію про створення і еволюцію. You go straight to one of the hardest questions there is to answer. Thank you very much. Ви одразу задали один з самих складних питань, одно з самих складних питань. Дякую велике. And part of this is what I believe is what faith is. І частково відказ зв'язаний з тим, що я лічу вірою. I mean, if we look at the Bible, Коли ми читаємо Біблію, and the Bible tells us that everything was done in 7 days, yeah? і в Біблії написано, що все було створено за 7 днів. And I also look in the Bible and I say to God, a day is like, a minute is like 1,000 years. Але в Біблії так само написано, що один день або одна хвилина як 1000 років. I am not in charge of God's watch. Я не контролюю Божий годинник. And I believe that the Bible tells us God in an order brought order out of chaos. І я вірю, що Біблія говорить про те, що Бог зробив так, щоб з хаосу повстала гармонія і порядок. God set up the process by which all animals, all vegetables and living things came together. Бог запустив процес, у виніку якого вникли всі живьоли, всі рослини і інші живі істоти. God brought man onto the earth to share and be in communion with him. Бог створив чоловіка, змістив його на цю землю для того, щоб він був у відносинах з Богом. How long it took God to do that, I'm not going to question. Колькі часу Богу спотребилося для всього цього, я не буду задаватися цим питанням. And God didn't say, Ken, it took me 3 days to І do Бог that. не сказав, що Кен, мені спотребилося 3 дні для цього. So to me, my faith says God was in charge. Don't question a detail that other people will just make a yes or no issue. Я вірю, що Бог все створив, Бог гэтым керував. І я не хочу сперечатися з тим, хто ставить це питання вельми категорично і хоче від мене почути відказ, так чи ні. If we look today how much we have learned in medical, in the science, information technology, the things we've learned over the last 50 years. Коли ми поглядимо на ті веди, які ми отримали з медицини, з технічних наук і інших наук за останні 50 років, We've learned so much on how God does things. ми можемо сказати, що ми за цей час навчилися і довідалися того, як Бог працює в цьому світі. So remember, science is learning how. Знову ж, наука відказує на питання «як?». And my faith has me committed that God did it. А віра допомагає мені розуміти, що це зробив Бог. And slava Boga, someday God may, through science, let us know how. Someday God may give us enough knowledge to І understand how. однойче Бог, можливо, дасть нам достатково відео для того, щоб зрозуміти, як. Spasiba. Very good question. Thank you. Вельми добре питання, дякую велике. Yes, sir. I'm.
Спасибо большое, господин Роман, за очень содержательную и интересную лекцию. Insightful lecture. Я знаю, что вы I'm aware that имели степень бакалавра в области инженерии военной академии США, bachelor's degree from а также являетесь почетным членом Американского ядерного общества. honorary member of the American Nuclear Society. Во времена СССР я тоже учился в военном институте ракетных войск. Studied at the military Тоже инженерная специальность. of rocket troops, missile Я troops, Я должен был быть оператором командного пункта, запускающим ядерные ракеты на США. launching nuclear missiles to the United States. I'm glad you did not do this. Скажите, микрофончик, про що говорить? Я вельми рада, що ви этого не зробили. Please. Нічого вас було питання. А, питання не було? Но, к счастью, СССР развалился, и я понял, что США является прекрасным примером свободного и демократического общества. The United States is a model of free and democratic society. Суть моего вопроса в противоречии между долгом, присягой и состраданием к другим людям. The contradiction between the pledge of dolgum between duty and compassion to people, Okay. between allegiance and compassion. Офицер может быть верующим, любить свою семью, Бога. Can love his family and God. Как вы считаете, каков должен быть внутренний баланс ценностей у офицера, несущего боевое дежурство, For an officer who's on military combat duty, который должен выполнить приказ, не нарушить присягу, сохраняя честь офицера, without violating his vows, повернуть ключ на старт и нажать кнопку пуска ядерной ракеты, push the button to launch a nuclear missile которая может that can уничтожить destroy миллионы невинных людей. millions of innocent lives. I'm very glad he didn't do that. Я вельми рада, што вы гэтага не зрабілі. Yes, I was also an officer in our army. Я таксама быў афіцэрам у нашай арміі. For 11 years, I was in service to our country. На працягу 11 гадоў я быў на ваеннай службе ў нашай краіне. And the position which, the hypothesis which you pose is one that I think only a soldier who could be, or whatever, in that position, has to look at himself and deal with. І тая гіпотетычная сітуацыя, якую вы толькі што апісалі, гэта сітуацыі, у якой можа быць толькі афіцэр, толькі военнослужачы. I have philosophers who can talk about it in the university. Філосафы могуць разважаць пра гэта ва універсітэтах. I have people from the public who can have sympathy. Прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці могуць выказваць спачуванне камусьці. But when you are the one whose finger is on that trigger, Але калі вы з'яўляецеся чалавекам, хто трымае свой палец на гэтай кнопцы, where millions of people who could be killed, і тым чалавекам, які можа запусціць ракету, якая заб'е мільёны людзей, when you're the soldier whose finger is on the trigger where one person can be killed, калі вы з'яўляецеся салдатам, які трымае пад прыцэлам людзей і можа забіць хаця б аднаго чалавека. if I'm an officer and I have to say, follow me into battle, Калі я з'яўляюся афіцэрам і мне патрэбна весці сваіх людзей у бой, it certainly brings to the question of what is my relationship, what is my faith, how do God and I communicate? заўсёды ўзнікае пытанне адносна маіх абавязкаў і таго, што хоча Бог, што павінен рабіць я. Personally, I believe if we look at the Bible, we look at history, warfare has been part of our history since the beginning of time.
not quite. Калі мы читаем Біблію, ми бачимо, що війна була часткою нашої історії з самого початку існування чоловіка. And the issue from the Old Testament in the Bible was, are you fulfilling God's will? І у старому заповіті стояло так, коли потрібно було вирішати, ці воювати, ці ні. Ці відповідає це Божій волі. And I would propose that that still is the question you need to answer today. І я лічу, що на це ж саме питання нам потрібно відказати і сьогодні. But more important, I propose everything should be done to try not to pursue that path. Але що ще важливо, мені здається, що потрібно прикладати усі намагання для того, щоб не стати на цей шлях. I can remember being on the border between Germany and Czechoslovakia. Я пам'ятаю, як був на межі поміж Германією і Чехословакією. I was in my tank. Panzer. Я був у своєму танку, And the Czechs were in their tanks. а чехи були у своїх танках. And we had a choice. І нам потрібно було вирішати. We could be looking at each other through the lens of hatred, Ми могли глядіти на один на одного праз лінзу або призму ненависті, or we could try to let the tension be a little more musical. або ми могли зробити так, щоб це напруження було більш музичним. So at night we played a game of blink your headlights. Тому ночі ми гуляли у одну гульню. Ми моргали фарами один одному. I got you tonight. I got on your side and I blinked my headlights at you and you didn't know it. I win tonight. Я вам, наприклад, міргнув кілька разів, але ви не зауважили цього. Це значить, що я перемог. Tomorrow night I got them. I blinked my lights on them. А на завтра наоборот все. It sounds like a game, І це виглядає як гульня. but it set up an opportunity for a dialogue. Але, дякуючи цій гульні, з'явилася можливість для діалогу. It showed that both sides had faith that we did not need to go to the extremes you're talking about. Стало зрозуміло, що обидвох боків було жадання не йти на ці крайні міри, про які ви казали. It set up the point that I've been able to come to Belarus 9 times. І дякуючи цьому, я змог приїхати в Білорусь уже 9 разів. And I've got my family and my Belarusian families. І в мене є моя сім'я і мої білоруські сім'ї. That's what we all need to see. That's Ось що нам that всім personal decision with God. потрібно побачити. І це те особисте рішення, яке ми приймаємо перед Богом. Enough answer. Ну все, достатково вже вказувати на це питання. Does anyone have an easy question? Чи є у кого-нибудь легке питання? He was next. Кеннет, скажите, как вы можете объяснить то, что есть Бог, Он один, The fact that God is one, но при этом есть Бог Отец, Бог Сын и Бог Святой Дух? Как вы можете это объяснить? Easy question, yes? Легке питання. Як можна розтлумачити, що Бог один, одночасово Бог Отець, Син і Святий Дух? Мне интересно его мнение. I'm just interested to hear. We have God the Son, God the Father, God the Holy Spirit, yeah? Yes. Є Бог Отець, Син і Святий Дух. Но Бог один. And it's all one. Yeah. It's three, but it's one. Це 3 і 1. It's the three essences of God. Ми говоримо про 3 існості Бога. Are you a father? Ці є у вас діти? Нема. But there is Son within you, Yeah. Але є внутрі вас. and one day you may very well become, І одночі A father and ви your- станете. and it comes from within you, the Son, І ваш син народиться від вас. and the learnings that you and your Son will have together will be the Spirit that you share. І те, чому ваш син навчиться від вас, буде тим духом, який ви поділяєте. So this becomes another thing to me that
Do we have any pastors in the audience? Ці присутнічують тут пастори у гэтай аудиторії? I need a pastor in the audience. Мені потрібен пастор. Okay, you're my quality control, yes? Ви будете моїм контролем якості. So, this is something that I have just in my life, I accepted as faith. Гэта тое, што ў сваім жыцці я прымаю на веру. I have He who has been there forever, God the Father. Бог Отець існаваў заўсёды. And God the Father took part of Himself and shared it with us as Jesus Christ, His Son. І Бог Отець взяв частку сябе і подзяліўся ёй з намі у асобе свайго Сына Ісуса Христа. And that was part of Him that He gave to us on earth. І Ён даў частку сябе нам, тым, хто жыве на зямлі. And when Jesus died on the cross and was resurrected and returned to the Father, І калі Ісус Христос памёр на крыжы, потым воскрос і вярнуўся да Айца, God did not want to leave us alone. Бог не захацеў пакінуць нас адных. And the Holy Spirit remains to carry on that vision, to carry on His will with us. Ён пакінуў Святога Духа, каб Ён выконваў сваю волю пасярод нас. The three different roles that God plays in our life as our Father, as our Savior, and as our ongoing, that little bird that sits on your shoulder and talks to you when you need to know something. Бог виконує три ролі в нашому житті. Ён наш Отець, Ён наш врятувальник і Ён так само Святий Дух. Святий Дух символізує голуб, який сидить у нас на плечі і допомагає нам приймати рішення. It's the greatest mystery. Це саме велика таємниця, яка є. And it's the greatest revelation. І це саме велике відкриття. And it probably wasn't the greatest answer, but it's the best one I got. І, напевно, це не самий лепший відказ на це питання, який можна дати, але це самий лепший, який я мог дати. Now I'm going to check with quality control. І зараз, що скаже контроль якості. Yes, sir. Будет легкий вопрос. Спасибо. Я знаю, что у господина Брокмана очень доброе сердце. Mr. Brockman has a very kind heart. Он пожертвовал $1 миллион для детей Dollars to children Северной Африки. living in North Africa. Мой вопрос, почему господин Брокман выбрал именно детей именно из Северной Африки, и не какое-то другое место? North Africa and not some other children. Okay, I have to put everything into context as you shared with the introduction. Усі чули питання, так? Чому господар Брокман ахвяравав $1 мільйон дітям, які живуть у Північній Африці, а не де-небудь ще? Ось, і відказ такий, потрібно все це розглядати в контексті, як ми казали на початку. 2005, В 2005 році the United Nations Institute of the International Atomic Energy Agency was chosen to receive the award. Magdalena. МАГАТЕ отримала Нобелівську премію. I was one of the 16 senior managers of that agency. Я був одним з 16 старіших менеджерів або керівників цієї організації. So when I look at who won that award, Тому, коли казати про те, хто отримав цю премію, I was honored to just be one who was leading all of the people that really went out and did the things we were doing to be recognized. треба сказати, що я отримав цю перемогу, премію, просто тому, що я керував тими людьми, які на самій справі робили всю ту працю, дякуючи якої ми були узнагороджені. One of the things that happens with that award is you get to go to a ceremony in Oslo, Norway. І для того, щоб отримати узнагороду, люди їдуть у Осло, в Норвегію. And we had a board of governors, one representative from every country who's a member of the IAEA. У нас є совет директорів по одним представнику від кожної країни удільниці МАГАТЕ.
The meeting right after we received the award, all of the governors are saying, I want to go, I want to go, I want to go. І коли ми было об'явлено, што мы атрымалі прэмію, то усе вось гэтыя кіраўнікі або дырэктары сталі выказваць жаданне паехаць на гэтую цырымонію і атрымаць прыз. My country gives many dollars. We should go to the award ceremony. Моя краіна так шмат укладае ў бюджэт арганізацыі. Я павінен ехаць на гэтую цырымонію. My country gives many rubles. My country gives many yuan. Моя краіна дае так шмат рублёў, так шмат юаняў. And one of the governors stood up Але адзін з гэтых кіраўнікоў падняўся and said, no. і сказаў: "Не, The people are who won this award. гэтую прэмію атрымалі людзі. We sit here in Vienna, Мы тут сидзім проста ў Вене, but we were not the ones who were going out doing the work which was recognized. але не мы рабілі тую працу, якая была такім чынам ушанавана. No governor should go to the award. І ніводзін з кіраўнікоў не павінен быць на гэтай канферэнцыі, цырымоніі. We had 6 directorates within the agency. У агенцтве ёсць 6 дырэктаратаў. Every directorate chose one employee and their wife or husband to go to the award І ў ceremony. кожным дырэктараце быў выбраны адзін супрацоўнік, які паехаў на гэтую канферэнцыю разам з сваёй жонкай альбо са сваім мужам. I share this just to let you know why I was honored to be a manager. I was, as we would say, a very small fish in this sea. І я кажу вам просто для того, каб вы разумелі, яким же чынам я атрымаў гэтую узнагароду. Я, можна сказаць, маленькая такая рыбка ў гэтым моры. Now, you have asked me what time it is, and I've told you to build a clock, how to build a clock, so let me answer your question directly. Okay, it's an American thing, it doesn't work. Американські жарти, я не спецав. At that time, we had a very large project going on in Africa. У той час ми ажыццяўлялі вельмі вялікі праект у Афрыцы. There was a great need in Africa for radio diagnostics, radiation therapy. У Афрыцы была вельмі вялікая патрэба ў радыёдыягностыцы і радыяцыйнай тэрапіі. The sleeping sickness with the tsetse fly was causing thousands of deaths throughout the country. Ад укусаў мухі ЦЦ людзей паміралі па краіне. And we knew in the entire southern Egypt, І мы Sudan ведалі, што у паўднёвым Егіпце, Судане area there was nothing to provide service to the children there. і ў іншых краінах рэгіёна не было нічога для таго, каб забяспечыць медыцынскае абслугоўванне для дзяцей. So it was brought forward by the head of an orphanage there brought the idea forward. Could we set up this type of a mission to support these children? І кіраўнік дзіцячага дома з адной з гэтых краін прапанаваў нам вось такое супрацоўніцтва. And how can you say anything but that's a pretty good idea? І як можна на такую прапанову адказаць неяк інакш? Канешне, мы яе прынялі. So one person in Africa in the middle of the problem says help, and we said yes. Адзін чалавек у Афрыцы сказаў нам пра тое гаротнае становішча, якім былі дзеці, і мы сказалі так. Now I think I had someone back over there. Хтосьці там, здаецца, падымаў руку. Do we have anybody on the sides? We've got everybody in the middle. Усе пытанні з-сярэдзіны, можа быць, флангі пачнуць задаваць пытанні. Moment. You've had one, so we're Ви going вже задавали питання. we're way back over here. А ось тут є питання. У меня питание до господаря Брокмана и до науковців. Скажите, будь ласка, як ви ставитеся до атомної електроенергії? Чи треба у 21 столітті будувати нові електростанції атомні? Наскільки це безпечно? І чи є альтернативні шляхи забезпечити сучасний світ електроенергії без атомних електростанцій?
All right, we're going to revert to lecture number 1, nuclear engineering. Yeah? Зараз ми вернемося до першої пропанови, лекція по ядерній енергетиці. A good question. Thank you very much. Добре питання, дякую велике. I have been in the industry now for 40 years. Я працював в цій індустрії вже 40 років. The state that I live in, the United States, is the state of Kentucky. Я живу у штаті Кентукі, у Злучених Штатах Америки. Kentucky is famous for mining coal, Кентукі відоме тим, що там здобувають вуголь. which many places use to make electricity, yeah? І шмат де вуголь використовується для генерації електроенергії. There was a book Була книга, back in the 1960s. яка вийшла у 60-ті роки. I do not know if the library has a copy. If not, I may try to get a copy of it and donate it to the library. Чи є копія цієї книги у цій бібліотеці? Коли нема, то я, може бути, зможу здобути для вас особник. The book was called Ton Stoffel. Книга називалася ось так, Ton Stoffel. And it stood for the following phrase: there ain't no such thing as a free lunch. Гэта абрэвіатура означає нема такої речі, як безплатний обід. Everything comes with a price. Все має свою ціну. If I am burning a fossil fuel, I put greenhouse gases in the air. Коли ми користуємося викопньовими крильцями енергії, то у повітря ми випускаємо з вами парникові гази. If I'm using solar energy, there's the cost of producing the devices, and there's also, if you've ever seen a solar energy field, it destroys the landscape. Коли ми користуємося сонячною енергією, то нам потрібно платити за відповідні сонячні установки, обсталювання, а так само ми платимо ціну тим плані, що ось ці сонячні генератори псують вигляд, псують то, як виглядає природа. Wind energy. Would everyone like a 30-meter tall windmill in their backyard? Вітроенергетика. Чи сподобалося б вам, коли б у вас прямо за домом побудували 70-метрову турбіну? Nuclear industry. Ядерна індустрія. I don't need to tell you what some of the challenges and problems with nuclear industry are. Мені не потрібно вам казати про ті проблеми і ті виклики, які зв'язані з ядерною індустрією. I certainly know that the problems of Chernobyl still challenge, especially the people in the Gomel region, even today. Я ведаю, що проблема Чорнобиля до цього часу з'являється актуальною, особливо для тих, хто живе у Гомельській області. But as an engineer, do I believe that nuclear can safely be part of the problem, part of the answer? Але як атомщик лічу я, що атомна енергетика може бути часткою відказу на питання. Part of the answer. Часткою відказу на питання. Yes, I do. Так, я так лічу. Now, we're building a nuclear power plant right here in Belarus, yes? Тут у Білорусі у вас же будується АЕС. What I can say from my job is I know this design. Я можу сказати, з свого професійного опиту, що я ведаю, що це за проєкт реактора. It's a good design. Це добрий проєкт. It is not what was down at Chernobyl. Це не той проєкт, який був використаний в Чорнобилі. The accident that occurred at Chernobyl cannot happen with this design. The physics are different. Катастрофа, яка відбулася в Чорнобилі, не може відбутися з цієї атомної станції, тому що є зовсім інші фізичні характеристики. I know the people who have inspected what the construction is going. It's being built well. Я ведаю, що цей об'єкт інспектувався, і ці інспекції показують, що будовля йде добре. Some people say, well, I read that they had to stop construction and fix a problem. Некоторые люди говорят, а я уже читал, что потрібно було припинити в некий момент будівничі роботи для того, щоб вирішити некую проблему. I propose that's a good thing. І я скажу, це добре.
They found an issue. Яны знайшлі They праблему, fixed it яны вырашылі эту праблему. before it becomes a problem. Перад тым, як яна стала сапраўднай праблемай. I know the training program that the operators must go through. Я ведаю тую падрыхтоўку, праз якую павінны прайсці аператары. One of the problems that led to Chernobyl was a lack of knowledge and understanding. І адна з прычын Чорнобыльскай аварыі заключалася ў недахопе разумення. Much work to do that now and a great focus on training and knowledge. Зараз вельмі шмат робіцца для таго, каб даць адпаведным спецыялістам усе неабходныя веды і падрыхтоўку. So if it's built well, Таму, калі станцыя пабудавана добра, if the design is good, калі выкарыстаны добры праект рэактара, if we maintain it well, калі гэтую станцыю добра абслугоўваюць, if the people are wise in using it and cautious, калі людзі, якія выкарыстоўваюць гэтую станцыю мудрыя, асцярожныя, it can be a part of the answer. то атамная станцыя можа быць часткай адказу. I've personally talked with Olga Lubavskaya, Я асабіста размаўляў з Ольгай Лубавской, who is the head of Gosatомнадзор якая in Belarus. з'яўляецца кіраўніком Дзяржатамнагляда Беларусі. She has good people working for her. І я магу сказаць, што з ёй працуе добрая каманда, добры калектыў. They are out at that site observing things because their goal is to ensure you stay safe. Члены яе каманды выязджаюць на месца і назіраюць за тым, як ідзе праца, таму што іхная мэта заключаецца тым, каб вы былі ў бяспецы. So I will answer your question this way, sir. І таму я адкажу на ваше пытанне так. If I was going to move to Belarus Калі б я захацеў пераехаць у Беларусь with my family, са сваёй сям'ёй, and you wanted me to live 2 kilometers from the nuclear power plant, і вы захацелі б пасяліць мяне за 2 кіламетры ад АЭС, okay with me. я быў бы не супраць. What is it? Добра? We got one more. Продолжение этой же темы. А как вы тогда оцениваете желание Германии к отказу от атомной энергетики и перехода к зеленой экономике? The drive in Germany to move from Там make a decision from 20-30 nuclear to годах green. планируют полностью отказаться. So in the 20s and Yeah, yeah. 30s, they plan to be completely free from nuclear power stations. You may want to share with everybody else what they do here. Пытанне было, калі правильно яго перадам, як вы ацэньваеце жаданне, намер Германії цалкам адмовіцца ад атамнай энергіі да 20-30 года? The decision in Germany Рашэнне Германії was made right after the accident that occurred at Fukushima. было прынята адразу пасля аварыі ў Фукусіме. If I look at the safety of nuclear power in Germany, Калі казаць пра сітуацыю з бяспекай атамных станцый у Германіі, it has operated very safely. то трэба сказаць, што яны працуюць вельмі бяспечна. We could have a long discussion, which we won't, Можна зрабіць зараз доўгую дыскусію, але мы не будзем гэтага рабіць, as to the reasons behind the Fukushima problem. пра тое, чаму здарылася аварыя ў Фукусіме. I will make it simple to say all of the big reasons at Fukushima do not exist in Germany. І я магу сказаць вам толькі наступнае, што все тыя фактары, якія спрычыніліся да аварыі ў Фукусіме, не маюць месца ў Германіі. This was not a technical decision. Гэта не тэхнічнае рашэнне. This was a political decision. Гэта палітычнае рашэнне. This was a decision made upon how the people feel. Гэтае рашэнне было прынятае ў сувязі з тым, што людзі адчувалі. And the cost of that decision will be very high. І цана гэтага рашэння будзе вельмі высокай. And I'm really talking in money. It's going to cost them a great deal to make this change. Я зараз скажу пра
грашовую цану, тому што ім патрэбна будзе вельмі шмат патраціць грошай, каб правесці адпаведныя змены. And their independence with producing energy will also be challenged. І таксама будзе выклік звязаны з незалежнасцю у вытворчасці энергіі. They'll have to depend on others through contracts to provide them electricity. Патрэбна будзе залежаць ад іншых, хто будзе па кантрактам пастаўляць ім энергію. So political, not technical. Таму пытанне палітычнае, а не тэхнічнае. I wish to thank you all for the opportunity to be with you today. Я хочу всім вам за магчымасць быць з вами тут. It has been my pleasure, my honor. Для мяне это была вялікая асалода і вялікі гонар. I leave everyone here with just one small phrase. Я хочу пакінуць усіх вас з адным маленькім выказваннем. Слава Богу. Дякую велике. Сапраўды тут узнятыя пытанні, тыя, якія хвалююць Беларусі. Мы бачым, што ёсць розныя такія погляды, ёсць розныя пазіцыі ў гэтым сэнсе. І я хочу сказаць, што сапраўды вось эта выстава «Беларусі Біблія», яна дае магчымасць нам глянуць на нашу гісторыю, на нашу рэчаіснасць з гледзяшча Бібліі, з гледзяшча таго, што кажа Біблія пра чалавека, пра краіну, пра народ. І думаю, што кажу, што ад усіх нас яшчэ раз падзяку спадару Кеннету за тое, што ён прыйшоў сюды і выказаўся шчыра па тых пытаннях, якія сапраўды ёсць важныя, якія хвалююць. Я ведаю яшчэ, што ёсць для нас падарунак, так, спадарніна, гэта кніжка «Добро і зло», якую можа атрымаць кожны удзельнік вось нашай сённяшняй публічнай лекцыі. І ўжо зусім напрыканцы я хочу запрасіць на наступную публічную лекцыю, якую будзе даваць спадар Брус Андерсон. Эта лекцыя называецца «Берасцейская Біблія і рэфармацыя ў Вялікім княстве Літоўскім». Гэта будзе аўторак 25 верасня 14:00 тут на гэтым месцы. Дзякуй вялікі за ваш удзел, дзякуй кожнаму, хто тут быў. I would just have one thing I would like to add. Я хацеў проста адну рэч дадаць. This is not a book. Гэта не нейкая кніга. This is the book. Гэта тая кніга. Especially for the young ones. Асабліва для моладзі. This is a Bible. Гэта Біблія. That you can see as much as you can read. Вы можете бачыць, толькі чытаць. And something that we really wanted to share with one as a маленький подарок. І мы хацелі проста падзяліцца гэтым як маленькім падарункам. Дзякуй вялікі.